Заняткі па рускай мове пачаліся 7 верасня. З таго часу праз дзень мігранты з Афганістана і Эрытрэі прыязджаюць у тэхнічны ўніверсітэт на заняткі. У дзень на вывучэнне рускай мовы надаецца 2 пары. Працэс абучэння праходзіць довольно гладка. Занимаюцца з удовольствием, понимают, што ім нужна занімацца рускім языком для таго, чтобы получить какую-то специальность, либо продолжить образование в нашей стране. Пары проходяць у спецыяльна абсталяваным для гэтых мэт кабінеце, у якім для комфортнага процесу атрымання ведаў ёсць усе умовы. В нашем распоряжении интерактивная доска, компьютеры. Естественно, мы занимаемся по учебникам. Учебники и методическая литература как нашей кафедры, так и БГУ, и московские учебники используем. Выкладчык адзначае, як гэта не дзіўна, часам мігранты пры навучанні праявляюць нават большую стараннасць, чым нашы беларускія студэнты. Таццяна вельмі добры настаўнік. Руская мова мне вельмі падабаецца, і Таццяна вельмі моцна дапамагае мне і іншым вучням. Руская мова пакуль мне даецца цяжка, але магчыма, праз 3 або 2 месяцы навучання мне будзе лягчэй. На курсах бежанцы цалкам асвоіліся. Многія, нягледзячы на нядоўгі тэрмін навучання, ўжо зрабілі немалыя поспехі ў вывучэнні мовы. Некаторыя нават плануюць застацца ў Беларусі. Планы на будучыню наступныя. Я хачу жыць у Беларусі. Я хачу тут працаваць. Кірыл Ягораў, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія Брэст.